Супрацоўніцтва з Ленінградскай вобласцю прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко назваў узорна-паказальным яшчэ некалькі гадоў таму. Менавіта тады губернатар расійскага рэгіёна і выказаў патрэбу ў беларускіх кацельных. Ад прапановы да рэалізацыі прайшло немало перагавораў, але тым не менш аб'екты гатовы адправіцца да сваіх уладальнікаў. Расійскія калегі прызнаюцца, у большасці спрацавала так званае сарафаннае радыё. Аб якасці кацельных пад знакам «беларуская» чулі даўно. Дагэтуль расіяне нямала кацельных куплялі ў Фінляндіі. Тут ужо было пытанне больш лагістычнае, бо фіны былі літаральна пад бокам, але яны спынілі гандлёвыя зносіны з Ленінградскай вобласцю, тым самым адкрыўшы новыя перспектывы для беларусаў. Першыя дзве кацельныя ад гомельскага завода адправяцца не ў самы просты рэгіён. Вялікія перапады тэмператур прадумовілі і змену тэхналогіі. Тут ужо дапамог вопыт. Гамельчане выраблялі аб'екты і для рэгіёнаў, дзе тэмпературы дасягаюць да -50, а таму ў плане тэхналогіі гэта не навінка. Але тут пытанне яшчэ ў іншым. Ці хопіць магутнасцяў завода, каб закрыць патрэбу Ленінградскай вобласці. Максімальна магчымую магутнасць дадзенай кацельнай вытворцы змаглі памясціць у адносна невялікую канструкцыю. Акрамя ўстойлівасці да нізкіх мінусавых тэмператур, гомельскі завод вытрымаў яшчэ адно пажаданне расіян. У Ленінградскай вобласці назіраюцца даволі частыя перабоі электраэнергіі, а таму расіяне вырашылі перастрахавацца. Побач з аўтаматычнай шафай кіравання ёсць дубляж. На выпадак, калі нешта адбудзецца, будзе дастаткова націснуць усяго некалькі кнопак. Гэта дазваляе кацельнай працаваць нават у самых складаных умовах. Вопыт супрацоўніцтва з Ленінградскай вобласцю стаў штуршком для ўзаемадзеяння з іншымі рэгіёнамі. Бранская вобласць і Пскоўскі рэгіён ужо таксама нацэлены працаваць з гамельчанамі. Самае галоўнае, магутнасці і людзі ёсць, а таму завод гатовы закрыць патрэбу рынку.